Развіццё дзяржаўнага ладу Вялікага княства літоўскага. Прывітанне, сябры. Я спадар Дзяніс, настаўнік гісторыі. У мінулым годзе мы пачалі знаёміцца з гісторыяй нашай краіны. Сёлета будзе не менш цікава. Я раскажу вам пра тое, як майстэрства дапамагло Астрожскаму перамагчы значна большае войска. Пра тое, як выглядалі сярэднявечныя гарады і мястэчкі. Пра тое, як з'явіліся друкаваныя кнігі. Пра вядомыя магнацкія роды, прыдворныя інтрыгі і нават пра атруту. І яшчэ пра процьму цікавых рэчаў. А сёння мы пагаворым, як змяніўся дзяржаўна-палітычны лад у Вялікім княстве літоўскім у 15 стагоддзі. Ну што, пачнем? Сістэма кіравання дзяржавай. У канцы 15-га, першай палове 16-га стагоддзя Вялікае княства літоўскае, скарочана ВКЛ, было адной з самых магутных дзяржаў Еўропы. У яго склад уваходзілі сучасныя беларускія, літоўскія, украінскія і заходнія расійскія землі. Вялікае княства сягала ад Балтыйскага мора да прычарнаморскіх стэпаў. Беларускія землі знаходзіліся ў самым цэнтры дзяржавы і былі добра развітым краем. Менавіта па гэтых прычынах яны займалі ў Вялікім княстве літоўскім галоўнае месца. Многія значныя падзеі ў гісторыі дзяржавы адбываліся на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Афіцыйная назва дзяржавы – Вялікае княства літоўскае, рускае, жамойцкае. Арэол утварэння, так, Вялікага княства літоўскага, акурат і ёсць паўночна-заходняя Беларусь і ўсходняя Літва. Адсюль як бы вось гняздо гэтага, як бы, дзе гэта ўтварылася, акурат гэта там Літва. Пасля яна ўжо пачала далучаць землі, заваёўваць, альбо нейкія дынастычныя шлюбы адбываліся, альбо нават па дамове ўваходзілі ў княства. Так, па гэтаму пачало разрастацца. Першасная, як бы, вот, калыска гэта акурат там, дзе легендарная Літва. Землі. Гэта вот паўночна-заходняя Беларусь. У Вялікім княстве была складаная сістэма кіравання. Княства падзялялася на ваяводствы, земленамесніцтвы, удзельныя княствы і іншыя тэрытарыяльныя адзінкі. Права ў розных частках краіны даволі моцна адрознівалася. Агульнадзяржаўнае заканадаўства было яшчэ слаба распрацавана. Уладаром дзяржавы быў вялікі князь, які насіў таксама тытул гаспадар. До канца 15 стагоддзя ён меў вельмі моцную ўладу. Яна распаўсюджвалася практычна на ўсю сістэму кіравання, а таксама на войска і суд. Менавіта вялікі князь прызначаў людзей на розныя дзяржаўныя пасады, якія называліся урады. Адпаведна, тых, хто займаў гэтыя пасады, называлі ураднікамі. Яны павінны былі верна і старанна служыць гаспадару, выконваючы самыя розныя яго даручэнні. Можна вылучыць 3 ўзроўні гэтых кіроўных пасад: агульнадзяржаўны, цэнтральны, прыдворны і мясцовы. Кожны ураднік меў сваё кола абавязкаў. Самымі значнымі пасадамі агульнадзяржаўнага ўзроўню улады былі канцлер, гетман, падскарбі земскі, маршалак земскі. Канцлер кіраваў канцылярыяй і распараджаўся вялікай дзяржаўнай пячаткай. Яна ставілася на ўсе найважнейшыя дакументы. Гетман камандаваў войскам, падскарбі земскі адказваў за дзяржаўны скарб. Маршалак земскі арганізоўваў працу і сачыў за парадкам пасяджэнняў. Велікакняская рады і сойма. Свае асобныя пасады існавалі пры велікакняскім двары. У лік гэтых пасад уваходзілі маршалак дворны, падскарбій дворны, велікакняскі сакратар і некаторыя іншыя. І агульнадзяржаўныя і прыдворныя ураднікі уваходзілі ў склад велікакняскай рады. Яе таксама называлі панамі радай. Прадстаўнікамі вялікага князя на той ці іншай тэрыторыі дзяржавы былі яго намеснікі. Яны кіравалі гэтымі тэрыторыямі, адказвалі за іх абарону, чынілі суд над мясцовымі жыхарамі. Існавалі розныя віды намесніцтваў. Самымі ганаровымі з іх былі ваяводствы. Адпаведна,
на самай высокай прыступцы па сваёй уплывовасці стаялі ваяводы. На пачатку 16 стагоддзя адразу некалькі беларускіх намесніцтваў былі пераўтвораны ў ваяводствы. Гэта Віцебская, Полацкая, Новагародская. Ніжэй стаялі старасты і дзяржаўцы. Намеснікам вялікага князя дапамагалі ўраднікі, якія выконвалі розныя спецыяльныя абавязкі. Вялікакняская пячатка — гэта пад любым афіцыйным дакументам ставілі пячатку. Кожны магнат мог яе мець, князь, а вялікакняская пячатка, калі дакумент пісаўся і ставілася пячатка, гэта ўжо як бы паказвала, што гэта дакумент напісаны вялікім князем, зацверджаны вялікім князем. Так? Яна адмыслова выглядала, і калі ўжо ён трапляў некаму ў рукі і бачылі, ясна, што гэта вялікі князь напісаў. Ім зацверджаны гэты дакумент. Апошняя інстанцыя. Абмежаванне ўлады вялікага князя. У канцы 15 стагоддзя пачалі адбывацца важныя змены ў дзяржаўна-палітычным ладзе Вялікага княства Літоўскага. Да гэтага часу правы Велікакняскай рады не былі дакладна вызначаны і не замацоўваліся ў законах. Вялікі князь мог пазбавіць месца любога з яе чальцоў. Іх парады не былі для гаспадара абавязковымі. Канчатковае рашэнне па ўсіх пытаннях прымаў менавіта князь. Паны рада былі незадаволены такім сваім падпарадкаваным становішчам. Яны пачалі патрабаваць змен, якія павялічылі б іх уплыў у жыцці дзяржавы. І гэта ажыццявіў новы вялікі князь Аляксандр Ягелончык, гады кіравання 1492-1506. У 1492 годзе Аляксандр выдаў прывілей, які пашыраў і замацоўваў правы Велікакняскай рады. Так вялікі князь абяцаў не прызначаць нікога на пасады без узгаднення з радай. Ён абавязваўся не здымаць нікога з пасад без даказанай віны. Гаспадар мусіў адпраўляць паслоў у замежныя краіны толькі са згоды паноў рады. Акрамя таго, ён не мог цяпер аднаасобна пераглядаць судовыя рашэнні, якія прыняў супольна з радай. Наступнікі Аляксандра яшчэ больш пашырылі правы радных паноў. Гэта было зроблена, напрыклад, у прывілеі 1506 года і статуце Вялікага княства Літоўскага 1529 года. Усе пералічаныя новаўвядзенні абмежавалі ўладу вялікага князя. Фактычна, ён страціў магчымасць аднаасобна прымаць дзяржаўныя рашэнні. Узрастанне ролі паноў рады. У выніку гэтых пераўтварэнняў у канцы 15-га, пачатку 16-га стагоддзя адбылося канчатковае афармленне рады. У яе склад увайшлі ўсе вышэйшыя ўраднікі агульнадзяржаўнага і прыдворнага ўзроўню, ваяводы і найважнейшыя намеснікі і старасты. Таксама ў гэты орган улады уключаліся каталіцкія біскупы і некаторыя князі, напрыклад, Алелькевічы Слуцкія. У радзе вылучалася вузкае кола з 5 асоб, якія ўтваралі так званую найвышэйшую раду. З яе чальцамі гаспадар абмяркоўваў самыя важныя і сакрэтныя дзяржаўныя справы. На працягу першай паловы 16-га стагоддзя значэнне паноў рады ўзрастала. У гэты час вялікія князі літоўскія былі адначасова і польскімі каралямі. Яны часта і падоўгу адсутнічалі ў княстве, і тады дзяржавай кіравала Велікакняская рада. Яна займалася пытаннямі абароны, вырашала фінансавыя справы, чыніла суд. Паны рада таксама выбіралі, хто з прадстаўнікоў паноўнай дынастыі Гайлавічаў стане вялікім князем. Так былі абраны і Аляксандр Ягелончык, і яго пераемнікі. Але роля рады пачала змяншацца з ростам значэння сойма. Паны рада — гэта абмежаваны невялікі такі кантынгент, гэта некалькі чалавек, а сойм — гэта ўжо значна большы орган з прадстаўніцтвамі рознымі, там шляхта ўваходзіла туды ў сойм, сярэдняя, дробная шляхта ўваходзіла. Паны рада ўсё ж такі гэта такі
савет, такі дварцовы савет, які як бы вот быў пры князю, канкрэтна пэўная колькасць, невялікая колькасць асоб, якія яму дараджалі. Ўсё ж такі Сойм гэта ўжо такі орган, так, які прымаў рашэнні, прадстаўляў усё грамадства. Ну, зразумела, мы кажам толькі пра шляхецкае саслоўе. Сойм у Вялікім княстве літоўскім. Агульнадзяржаўны, ці як яго называлі вальны сойм, сфармаваўся ў першай палове 16 стагоддзя. Праўда, соймы збіраліся ў Вялікім княстве яшчэ ў 15 стагоддзі, але ў той час яны склікаліся даволі рэдка. Нагодамі для гэтага былі, напрыклад, абранне новага вялікага князя і унія з Польшчы. На сойм мог прыехаць тады любы шляхціц, аднак галоўнае слова належала ў тыя часы вялікаму князю і панам радзе. Паступова сітуацыя мянялася, правы сойма пашыраліся. На гэта моцна паўплываў прыклад Польшчы і шматлікія войны, якія давялося весці вялікаму княству літоўскаму. На польскіх соймах шляхта была ўжо сур'ёзнай сілай, і пра гэта выдатна ведалі ў ВКЛ. Акрамя таго, у ваенны час кіраўніцтва дзяржавы ніяк не магло абысціся без падтрымкі шляхты. Ужо ў 1511 годзе Жыгімонт I стары, які кіраваў у 1506-1548 годах, загадаў, каб для ўдзелу ў вальных соймах абіраліся па 2 шляхціцы ад павета. Такі парадак стаў нормай і замацаваўся надоўга. Прыкладна, у той жа час у дзяржаве пачалі склікацца мясцовыя шляхецкія з'езды. Яны выбіралі паслоў на агульнадзяржаўны сойм. Таксама яны маглі прымаць мясцовыя законы. Паступова шляхта пачала патрабаваць удзелу ў вырашэнні ўсіх важных праблем. На соймах сталі разглядацца пытанні, якія былі звязаныя з нясеннем ваеннай службы, палітычным і гаспадарчым жыццём. Там абмяркоўваліся і прымаліся новыя законы, зацвярджаліся новыя падаткі і іншыя. Большасць вальных соймаў праходзіла ў сталіцы дзяржавы Вільні, але яны збіраліся таксама ў іншых гарадах. На тэрыторыі Беларусі соймы асабліва часта праводзіліся ў Берасці і Гародні. У іх працы прымалі ўдзел не толькі шляхцічы, на пасяджэнні запрашалася таксама каталіцкае, а часам і праваслаўнае духавенства. Там прысутнічалі і мяшчане буйных гарадоў, такіх як Вільня і Полацк. Але ўсё ж вальны сойм быў прадстаўнічым органам менавіта шляхецкага саслоўя. Яно складала большасць яго удзельнікаў. З ростам значэння шляхты ў дзяржаве павялічвалася і значэнне сойма. У канцы 15-га, першай палове 16-га стагоддзя у дзяржаўна-палітычным ладзе Вялікага княства літоўскага адбыліся важныя змены. Ён набыў новыя, больш адпаведныя свайму часу рысы. Былі закладзены асновы ўзаемадзеяння 3 самых важных асяродкаў улады ў дзяржаве. Імі сталі вялікі князь, паны рада і вальны сойм. Прымаць удзел у сойме мог любы шляхціц, які прыехаў на гэты сойм, але пасля склалася так, што ад кожнага павета ехала 2 шляхціцы на сойм. Іх адмыслова выбіралі, спачатку былі маленькія соймікі шляхецкія, так, каб выбраць гэтых прадстаўнікоў. Вось, яны вельмі цікава праходзілі, ёсць мемуарная літаратура, напрыклад, ёсць такі Кітовіч, ксёндз, які апісваў, як адбываліся гэтыя соймікі. Гэта вельмі цікава было, як шляхта спрачалася, там, білася нават на гэтых сойміках паміж сабой, і пасля адсылала 2 паслоў на сойм. Гэта яны асабліва вялікага ўплыву не мелі да моманту ліберум вета, пакуль не адбылося. Пра гэта мы яшчэ пагаворым, пакуль здраджваць гэта не буду. Але вот калі шляхта прыязджала на гэтыя соймікі, гэта больш такіх пачтальёны былі. Паказаць, што вось яны прыехалі ад свайго нейкага павета, так, паказаць, што яны ёсць, выказаць сваю нейкую там пазіцыю, думку, і пасля навіны, якія прымаліся на сойме, прывесці і расказаць тым шляхціцам, якія не паехалі, іх туды як бы накіравалі. То бок гэта такія як бы паштальёны, так, былі. Пераказаць навіны са свайго, як бы, са сваёй мясцовасці і прывесці навіны з такой, як бы, з вялікага свету, так?